Это мой дикторский голос. Говори нормально, блядь. Давай. Всем привітання. Ми знаходимося у City Loft Apartments Lisbon. Ми приїхали вчора о 2 годині ночі. Не зрозуміли, як тут з номерами домов все працює. Прийшлося ловити деяких людей п'яних, які йшли там типу yes, this is the good street, you are on the good street, everything is fine, but you need to go a little further. Польот був, на здивлення, спокійний. Я, звичайно, там заходжу з ума. Це моя праця, заходить з ума увесь час. Ми будемо сьогодні цілий день у Лісабоні, потім переночуємо, потім до 5 вечора ми так само будемо в Лісабоні, і потім ми поїдемо вже у Пініші, отримувати асалоду від чортина. Ми зараз знаходимося на вельми пригожому морському вокзалі і набули квитки на морську прогулку о 15 годині. Буде, думаю, вельми пригожа, тому що там 2 години, welcome drinks, все добре, 17 євро на персону, виглядає світня. На вулці 26 стопнів. Ми на головній площі. Вельми пригожа. Пойдемо зараз у музей сучасного мистецтва.
Зараз пойдзем, знойдзем штосьці паесці і потым у нас куплены квиточки на морскі трып. Божах, мне здаецца, што я размаўляю просто на 50 розных мовах. Ну, карацей, будем з ракі глядзець на Лісабон. Але ж, ну, ведаеце, карацей, мне хожу просто такая, типа... Тут такі вайб, типу, Одесса, але на новым левеле. Типу, в 5 раз дорожей тут адпачываць, але, ну, типу, цалкам суперова. Лиссабонская сила ветра. Як легко зловить белорусов. Показать его. Мост. Великий мост. Может, через немного должен быть. Короче, мне пишет Паша Максимов, спрашивает, ну что, как там Португалия, туда-сюда, а я ему говорю, как мне хочется приехать на Минское море с пешком. Ой-ой. Моя шапка. Очень дорого. Да? Но выгляда... Попробуем. Тут я просто павінна сказаць, што бархопінг у Лісабоне гэта цяжкая справа, бо падымацца па гэтых гарах, асабіста ў ванцах, гэта проста катаванне. И куда? Можешь срывать, я снимаю. Ой, как пахнет. Да? О, боже! Карацей, ситуація наступная. У Лісабоні все вельмі дрэнна з воднымі пераходамі. Бо вось там он, мост, гэта пераход. І там он, мост, яго бачна, гэта пераход. Яго не бачна. Карацей, і вось тут мост, гэта пераход. І больш з гэтую аўтастраду ніяк не прабрацца. Гэта просто жесть. Сидишь?
прыехалі ў Пенішы. Тут проста цудоўна. І акіян гэта нешта, канешне, ультра неверагоднае. Мы вчора приехали и пошли на море, але я уже жудасна стомилась. Там вот пальма, небо. Короче, наш первый день серфинга, и у нас уже был один урок, и мы встали сегодня в 9 утра, 9 раницы у нас уже был первый урок. У нас вельмі прышпільны чел Андре, наш наставник, и он тут живе и дома катается на серфе уже там 30 год. Вот, мы пошли на океан, спустились так с клифа и 2 годины просто заходили, катались. Вот мне это спробую что-то снять. Здравствуйте. Yes. Ситуация такова, что я взяла лету-репку и вирішила, що треба трошки почистити пляж. Тут сміття просто дохера. Ну і типу мені здавалося, що это же не Індійський океан. І тут буде чисто, але ні. Ось. Тому коротше буду збирати трошки пластик і всяке інше сміття, яке я знайду на березі. Гэта фігурка, я не ведаю, бачна, фігурка
Блін, мені здається, що гэта з нейкага мульціка. Вось, круцей. Пойдзем убіраць. Так, я уточню в інформаті, як це працює. Сюди гроші можна, що там, можна монетки, можна папірки. Потім глядим, кольки у нас, вибираємо номер машини, Enter, і все, тут ось береться і стираємо. Правильно. Ну, возможно, копить. Стирается, можно. Так, що, door. Окей, door. Норман или... Ну, нормал, наверное. Чтобы не холодный. Нормал. Ага. Push. Ну, всё, Он? О, yes! So inside of the surfboard is all these nice little things. Okay? It's fiberglass? No, this is polyurethane blank, and there you have EPS blanks. Oh, Okay. yeah. For each size of board, we have each size of blank. This is what's inside of the board. Okay, inside. When you cut the board in half, is what's inside of this. See? Yeah, so the fiberglass is only in the outside. So the boards are designed on the computer. Okay. Oh. And then you grab those things we call the blanks, and we put it on the machines. This machine, okay? This part goes in and out, and the rotator you see there goes up, down, left, and right. Oh. And shapes 90% of the board. Okay. This allows you to do more boards more faster. If you do it by hand, it will take you at least 1 hour to do it. Just one board or? One board. This machine does it in 15 minutes. Oh. Okay? So it gets in like that and comes out like this one. You see, this is the passages of the machine. Yeah. Okay? And now with the sandpapers, with this, You polish So- it. we clean it nicely so they are out like those ones over there. Okay. Here we open up also the holes for the plugs, for the fin plugs, with those 10 plates. The measurements are standard for almost all brands. There's a difference of 1 millimeter in between brands, but nothing crazy. Okay. But if I want like a board of my own design, I can like tell you like, hey, Yes. okay. You go to the internet, you download BoardCAD, which is a design program, and they automatically have a board there. So you can tweak it and shape it all you want. And draw my own stuff on it. That is afterwards. First you design the board, the shape of the board. She's asking because she's really good at straight. Just maybe sometime I'm going to have my own board with my own I design. can tell you how to do it if you want to. You guys can make a deal, you know? She will be the illustrator here. Even gonna contain like The collab. Uh-oh. You never know. You never know. Yeah. If you want some designs that are more or less like this ones, then you can do it with spray. Then we mask it with tape and plastic and create this design. See? Yeah. Tapes, sprayed it, and create all the designs you want with guns, with that one, with a little one with a pen. We create all this. This is a mixture of all the colors to get on the board.
Yeah, and then the plastic goes over it. Then is the next, I'll tell you. We go into these two rooms. This is the glassing room. Oh, the glass. Okay. Okay. This is where you get the fiber. You see the boards here with the fiber already cut. Okay. And then we mix resin, which is this little thing you see. Yeah. Okay. And we mix it with partner, like 5 drops of it. After mixing, in 1 hour, 1 hour and a half, it turns into rock strong. Okay. Yeah. And that's what gives consistency to the board. That's why when you touch the board, it's hard. Yeah. Because of this. Okay. And then, of course, we have several types of fiber. Yeah, for the short boards, we have 4 ounce, which is more thin and more flex. And then for long boards or big boards, we go to the 6 ounce, which is more strong, but then it has less flex. And then you have carbon fiber also. Here, see? It's carbon also. Usually we don't do it carbon, a full surfboard made out of carbon because it's too stiff, it's too hard. But it can work if you have, which doesn't happen that often, if you have a very clean day with no wind and perfect clean waves, then a surfboard made of full carbon is amazing. It will be just sliding like a knife with the Yeah, butter. it will Yeah. be beautiful. But it's like a The fiber is the same, only this is carbon. But do you melt it or No. it's just It comes like that, in big rolls, like those rolls. oh. Okay. And then when you get the resin on top, then it disappears. And how much is like a short hard board Like- for beginners, for example? You can't have a hard board for a beginner. Yeah, but like my first hard board, like what should Should I? be around 700. Oh. And how many kilos do you weigh? 55. Okay, imagine you already did your period of soft top. Yeah. Okay, and then you start with a 7.2, even a bit less because you're not very big, and you're not very heavy. So you have to have something that will help you each time you surf, that helps you get into the wave again. But it's not too small that when you step on it, it goes like uncontrollable. Okay. Usually, my advice is you should always test one before buying it. See what happens? Oh, it's like disappearing. melts or yeah, Disappears. it's becoming clear. Yeah, exactly. Okay. Right now, it doesn't do anything because it doesn't have any hardware on it. So it doesn't do nothing. If I put a few drops of that in 1 hour, it'll be Yeah. like stone. Okay. Yeah. Basically, that's it. That's why I was so interested in the texture. It's just like Yeah, this- ordinary. For example, this is 4 ounce. We don't have the 6 ounce, which is more thick, a little bit more Yeah. thick. But this, Okay. Chemistry is amazing. Yeah, it is. And dangerous also. yeah. See? I know. Thank you very much. Thank you so much. Окей, всім вітанушки. Сьогодні був наш апошні дзень серфінга, і гэта было цудоўна. Я зрабіла супер прагрэс. Я тупо сабой ганаруся. І я вельмі прасіла свайго інструктара, каб мне далі хардборд, ну просто паспрабаваць, як гэта быў апошні дзень, трэба як бы зразумець, чаго там таго. Вось, і ён мне даў доўгі хардборд. И это было суперово, я вставала на зеленых хвалях. Ну и ввогуле мы прям нашему инструктору подарили худи, зрабілі маленькие падарунчыкі, мой бо чувак просто неверагодны. Ён не толькі нас як бы вучыў катацца, але яшчэ і там распавядаў пра розныя штукі. Ну вось, карцей, все, што я знаю пра марскую флору і фауну, гэта ад яго. І он там нам правадзіў некаторы экспо, і яшчэ ён мне падарыў всякія прыгожыя ракушачкі. Вось такія. У мяне тут скарбы, тупа камяні. Гэта кавалак рыфа, потым шкло. Там вось гэта самае прыгожае. Тут важна будзе колеры. Вось моя першая сёрф-доска, фату і налепчыкі.
Я шмат размаўляла з месцнымі сёрферамі аб тым, як яны ставяцца да таго, што вось адбыўся гэты выбух сёрф-турызма. І яны мне сказалі, што прыкладна 10 год таму у Пенішы пачалі інвеставаць міжнародныя інвестары і таксама пачалі прыязджаць людзі. І Андрэй адзін раз сказаў, што калі як бы пік сезона адбываецца, то ён проста час ад часу думае, што хутчэй бы ўжо кінуць гэты сёрфінг і можа там пайсці паркоўшчыкам працаваць ці што. І вось самае галоўнае, што мясцовыя жыхары хацелі бы ад тых, хто прыязджае, гэта павага да серады, у якой ты знаходзішся, і стаўся да мясцовых жыхароў так жа, як яны ставяцца да цябе. А партугальцы проста супер коцікі.